Припинок. Электратэхнічны завод. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Сярэдняя школа нумар 32. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 10. Прыпынак. Сярэдняя школа нумар 32. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гагарына. Прыпынак. Гагарына. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Шассейная. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Прыпынак. Шассейная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Піянерская. Прыпынак. Піянерская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Станцыя юнатаў. Прыпынак. Станцыя юнатаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гастэлы. Прыпынак. Гастэлы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Дварцовыя. Прыпынак. Дварцовыя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Сікорскага. Прыпынак. Сікорскага. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Опра. Прыпынак. Опра. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Бульвар касманаўтаў. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Бульвар касманаўтаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гогаля. Прыпынак. Гогаля. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Універсітэт. Прыпынак. Універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завод газаапарат. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Завод газаапарат. Канцавы прыпынак.